Сёння у Толі выхадны. Паўлюк Прануза. Сёння у Толі выхадны. Дома не сядзіцца. Вынес раніцай зярнят, снегірам, сініцам. На кустах і пад акном новыя кармушкі. Да вячэрняе зары тут жыруюць птушкі. Ноччу снегу намяло гурбы на дарозе. Вось на вуліцы гудзе працаўнік бульдозер. На марозе ж не стаяць, Толя ўзяў лапату. Снег хрыпучы разграбаў, радасна заўзята, разагрэўся, успацеў, рукавіцы скінуў. Ад пад'езда цераз двор пролягла сцяжына. Хто не крочыў, гаварыў: «Малайчына, Толя!» Снег сцяжынку не замёў, церусіў паволі.